Запяі мне песню нашу, не чужую, з шматгадовых гоняў ды бароў, што я сэрцам вечна на чужыне чую, сярод думаў зорных вечароў. Песня сопроводжала ўсё жыццё беларуса ад нараджэння і да скону, і ў святы, і ў працы. Праз яе ён упарадкаваў навакольны свет, а таксама мог прадвызначыць асабістую ды калектыўную долю. Песня займае надзвычай важную частку ў народнай культуры, бо лічыцца, што яна мае сакральнае, звышнатуральнае паходжанне. Паводле паданняў спявае сама зямля. Ну, зямля, не асфальт. Асфальт не спявае. Падобныя ўяўленні існуюць і пра музыку дудароў. Лічыцца, што яны запазычваюць яе са шчэбету птушак, журчання ручая і шуму лесу. Карацей, музыка і песня знаходзяцца ў самой прыродзе. Незвычайны ў сваім харастве спевы анёлу і птушак з'яўляюцца прыкметай райскага жыцця. Уранцы і ўвечары ангелы спяваюць святыя песні, а ў нядзелі і ў другія святы пяюць яшчэ свяцей і харашэй, чымсь у будні. Таму і песня чалавека адлюстроўвае жаданне дасягнуць райскага ідэалу, адчуць тое, што душа адчувае ў выраі. Ніводнае гадавое альбо сямейнае свята не абыходзілася без песен. Яны спяваліся кожнае ў свой час, каб не парушыць усталяваны прыродны лад. О, дзякуй. У каляндарна-абрадавых і сямейна-абрадавых песнях увасабляецца вечнае кола часу. Невыпадкова у мінулым адзіным спосабам вызначэння часу было вызначэнне свята і адлічэнне дзён ад яго. Зараз мы паразмаўляем з Натальяй Сычовай, аўтаркай праекта «Час спяваць». Так. Ну, нешта пачалося. Вось. Добрый дзень. Добрый дзень, прыемна пазнаёміцца з вамі. Таксама. Спачатку раскажыце крыху пра сябе, хто вы ды як зацікавіліся народнымі спевамі? Мяне завуць Наталья. Як я зацікавілася народнымі спевамі? Ну, па-першае, я заўсёды імі цікавілася. Вось з самага дзяцінства. Мяне мама вельмі добра спявае, і бабуля мая, з якой я, на жаль, не пабачылася, яна таксама вельмі добра спявала. Вось, да бабулі яшчэ вернемся. Потым я вучылася ў музычным вучылішчы, потым паступіла ў акадэмію музыкі і вучылася там на спецыяльнасці этнамузыказнаўства, беларусістыка. Вось я скончыла гэтую спецыяльнасць. Гэта менавіта спецыялізацыя на беларускай традыцыйнай музыцы, і ў мяне быў дыплом, які быў прысвечаны беларускай традыцыйнай інструментальнай музыцы. Вось, але інструментальная музыка, яна як бы для яе патрэбны інструменты, для яе патрэбна нешта, каб было ў руках. Вось, у мяне нічога такога няма, у мяне ёсць толькі свой голас. Вось, і таму аднойчы я на гэта ўсё паглядзела,
Яшчэ мне ўвогуле было цікава усякія песні, мне хацелася іх пераспяваць як мага болей. І аднойчы я не вытрымала і ўсім гэтым занялася. Я пачала вучыць усе песні, якія мне падабаюцца, спяваць усё, што мне падабаецца. І для гэтага нават завяла ўласна невялічкі на той момант тэлеграм-канал. Вось, дзе я і дагэтуль публікую свае запісы. Амаль усё, што там апублікавана, гэта спяваю я. Вось, Адразу некалькі маіх пытанняў закрылі, як узнік праект «Час спяваць». І пытанне было, ці гэта вы самі спяваеце, дык а чаму вы тады не робіце, я не ведаю, кар'еру спявачкі, а заняліся, пайшлі ў такую навуковую, этнаграфічную шлях? вось, таму што я спяваю, па-першае, для сябе, для свайго задавальнення. Вось, спяваю, таму што я вельмі люблю спяваць. Вось, і яшчэ, як я чаму спяваю, таму што вельмі шмат песень было запісана, было апублікавана даследчыкамі на працягу вось даволі вялікай колькасці часу. І я, нават пры тым, што я як бы спецыяліст, вось усё ж такі этнамузыколаг, да, я іх ніколі не чула нідзе. Вось, яны былі, напрыклад, запісаныя, апублікаваныя, і вось яны там засталіся. І гэтыя экспедыцыйныя запісы, яны недзе існуюць там у архівах, і іх адтуль ніколі ніхто не чуў. Вось, і для мяне гэта проста так шкада вось працы ўсіх тых людзей, якія ва ўсім гэтым удзельнічалі, таму што я вельмі добра разумею, колькі працы было ўкладзена, што гэта вось паехалі, зладзілі экспедыцыю, паехалі, запісалі, на гэтыя бабіны запісалі, там знайшлі людзей, потым прывезлі, потым у архіве там расшыфравалі. Ну, гэта вельмі вялікая праца. І яна як бы вось упала некуды, невядома куды. І мне хочацца, каб праца вось усіх гэтых людзей, яна не была такая марная, вось. Бо песня, яна павінна спявацца. Тым больш традыцыйная песня. Па маім перакананні, традыцыйныя песні, яны павінны спявацца, бо гэта у першую чаргу яны існуюць у вуснай традыцыі. І вусная традыцыя, яна пад сабой мае такое разуменне, што вуснае яно павінна выконвацца, яно павінна спявацца, яно павінна неяк быць убудаваным у звычайнае побытавае жыццё. Вось што я думаю. Разумею, дзякуй. Тады адразу ж і вам выкажу сваю удзячнасць, павагу ад гледачоў, ад падпісантаў, таму што так мы, зноў жа, калі нешта ў архіве, мы гэта не пачуем, не ўбачым, а тут можна проста зайсці ў тэлеграм, ды паслухаць песню ў добрым выкананні, ў добрай якасці. Вось, дзякуй вам вялікі за гэта, за тое, што робіце. Да, дзякуй вам за добрыя словы. Адразу хочу сказаць, што я не прафесійная спявачка, у мяне не такі вось, народны голас. Ёсць людзі, якія нашмат лепш спяваюць, чым я. Але я лічу, маё перакананне, што людзі павінны спяваць усе. Вось, які бы іх голас не быў. А тым больш традыцыйныя песні павінны спяваць таксама ўсе, потому што калі мы не будзем спяваць, да. Ну і хутчэй жа іх і спявалі ў жыцці, у традыцыйным гэтым свеце іх спявалі не пеўцы, не спявачкі, іх спявалі звычайныя людзі, такія, як мы з вамі. Спявалі хто як мог, насамрэч. Хто як мог, хто як меў. Канешне, ёсць спевакі, якія сапраўды вельмі добрыя, вельмі яны засталіся ў запісах. Дзівосныя галасы, дзівоснае выкананне, дзівосная там увогуле сама вось гэтая манера. Вельмі такія проста узоры такога мастацтва вельмі высокага. Але, канешне,
існавалі і іншыя людзі, якія проста спявалі песні, якія хацелі, вось, і як хацелі. Да. Таму тут такі момант, што калі мы будзем чакаць нейкага ідэальнага часу, альбо ідэальнага спосабу выканання, альбо ідэальнага голасу, то мы можам яго ніколі не дачакацца. Вось. А песні тым часам, вось я кажу, я, напрыклад, сустракаю апублікаваныя песні. Гэта нават не архівы. Апублікаваныя песні, а пра архівы я ўвогуле маўчу. Яны нідзе ніколі я не чула іх выкананні. Таму што, напрыклад, яны не падыходзяць да сучаснай сцэны. Напрыклад, песні, якія такія доўгія, баладныя песні, яны яшчэ называюцца даўгія песні, там яшчэ што-небудзь. Яны сапраўды вельмі доўгія. Яны не для сцэны, вось, як бы, ну, у звычным нам фармаце. Яны не вясёлыя, яны такія вось распавядальныя. Там звычайна адбываецца нейкая там гісторыя, бывае там нейкая драматычная гісторыя. Ну, не на яны масава вось, слухача. Да. І яны разлічаны не на тое, каб іх слухаць. Яны разлічаны на тое, калі вось вы сядзіце недзе вечарам, робіце нейкую працу, там, напрыклад, прасці кудзелю, альбо ткаць, альбо там яшчэ што-небудзь такое рабіць доўгае. І вось гэта спяваецца падчас працы, альбо проста падчас бяседы, калі ўсе сядзяць, напрыклад, за сталом. І гэта не для слухання песні, гэта песня, каб у ёй удзельнічаць. І калі яе спяваеш, то яна не здаецца ні сумнай, ні доўгай, ні нейкай там нуднай. А, канешне, калі яе вось вывесці на сцэну і 8 хвілін там спяваць адну і тую ж мелодыю, там зноў жа такі павольны тэмп вось гэтага апавядання. Вось ён такі павольны, ён такі, значыць, з усякімі рознымі дэталямі там. Гэта не для сцэны, карацей кажучы. Вось, не сцэнічны фармат, і таму да, і таму іх вось не чулі, ніхто іх не выконвае, ніхто іх не спявае, да. Таму, а мне, напрыклад, яны вельмі падабаюцца. Вось, я іх, даўгія песні, я вось, колькі ўжо год вяду гэты тэлеграм, 5 год, і я кожны раз думаю, божа, якая прыгожая песня, якая там прыгожая мелодыя, як цудоўна, што яна доўжыцца 5, 6, 7, 10 хвілін. Гэта проста супер. Вось. Зразумеў. Давайце тады вяртацца да таго, што вы пачыналі казаць раней. Вось, якраз да абярэгавых, да варожачых, да пахавальных, там прадукатыўных, гэтых праклённых, ды іншых рытуальных значэнняў песень. Нельга ўвогуле адмаўляць тое, што песня і гук у традыцыйнай культуры мае сакральнае значэнне, мае магічнае значэнне. Для гука гук гэта не проста прамоўленае альбо праспяванае слова ці мелодыя, гэта і таксама несе функцыю нейкую магічную. Значыць, да. Напрыклад, найперш чаму? Таму што гук разносіцца далёка. Яго адчуваць далёка, нашмат далей, чым чалавека можна ўбачыць, яго нашмат раней можна пачуць. І таму гук, як бы ён ахоплівае вось прастору нашмат большую, чым... Так, я чуў нават, што народныя спевы, яны якраз вельмі гучна выконваюцца, калі людзі там працуюць недзе далёка поле адзін ад аднаго, іх было добра чуваць. І таму захаваўся такі вось, традыцыя громка спяваць народныя спевы. Гучна. Да, вось, дарэчы, вельмі відаць, якія спевы яны выконваліся на вуліцы, на адкрытай прасторы, альбо якія спевы выконваліся ў хаце. Гэта нават відаць па мелодыі, па пэўнай там рэгістры выканання, вось. Гэта таксама можна бачыць па нотных запісах, па нотных расшыфроўках. Там можна пабачыць, на якой вышыні выконвалася мелодыя. Вось.
І гэта таксама нам дае падставу вось меркаваць, дзе яна спявалася. Сапраўды, спевы, якія спяваліся на вуліцы, на адкрытай прасторы, яны заўсёды спяваліся вельмі гучна, вельмі голасна, каб было чуваць як мага далей, як мага грамчэй. Вось, каб чула ўся зямля. І найбольш такі яркі прыклад гэта веснавыя песні, дзе веснавыя песні, веснавыя заклічкі, дзе вельмі шмат такіх голасных такіх крыкаў, такіх вось голаснага гучання, таму што вось не толькі павінна была гэта песня, павінна яе было пачуць не толькі вось выканальнікі, але і мы ведаем па этнаграфічных запісах і сведчаннях, што перагукваліся паміж сабою, напрыклад, дзве вёскі, і яны спявалі хто грамчэй. Да. Вось, узлазілі там на стрэхі, на пагоркі, каб было вышэй, каб было грамчэй, каб было чуваць як бы, далей. Вось. Што яшчэ? Я перабіў, напэўна, пра громкасць сваю пачаў, перабіў пра рытуальнае значэнне песень, вы казалі. Рытуальнае значэнне, таксама гэта такі тэрмін, які пад сабой збірае вельмі шмат. Вельмі шмат функцый песні. Да. Першая гэта песня замова. Вось калі вось песняй чалавек хоча неяк уздзейнічаць на будучыню, там вось на нешта, на прастору навокал. Вось песня замова, песня пажаданне, зноў жа, калі і словы, і мелодыя, вось гэта ўсё яно для таго, каб чалавеку пажадаць, зноў жа, нечага добрага. Вось. Гэта такое, што самае першае, што прыходзіць у галаву. Што яшчэ? Ёсць, дарэчы, вось вы сказалі пра песні пра клёны. Такіх проста, каб пра клён, канешне, я не сустракала. Вось. Але ёсць такія жартаўлівыя праклёны, калі, напрыклад, гэта адносіцца да, напрыклад, калядных песень. Калі гаспадар ён неяк мала падараваў там каляднікам, то яны маглі яму там што-небудзь такое кплівае, насмешлівае, альбо нешта такое вось нехарошага пажадаць, напрыклад, каб яго жыта там збілася, альбо звалялася, вось нешта такое. Зразумеў. Вось мы пагаварылі пра песню ў традыцыйным грамадстве, але ці можа вось час змяніўся, свет змяніўся, і ці ёсць месца традыцыйнай песні не ў традыцыйным грамадстве? Ды дзе яно, калі ёсць там? У музеі, там у аўтэнтычным выглядзе, ці у нейкіх сучасных гэтых апрацоўках адаптаваныя? Гэта таксама вельмі такое складанае пытанне, на якое адказваць трэба з розных бакоў. Справа ў тым, што з аднаго боку, канешне, ёсць. Ніхто не забараняе ўзяць чалавеку песню і спяваць, якая яму падабаецца. Другая справа, ёсць такі момант, які я заўважаю, што ў нас увогуле змянілася, як сказаць, культура ўжывання вось песень. Песні часцяком мала іх спяваюць. Іх часцей слухаюць. Да. Іх часцей слухаюць і мала спяваюць увогуле, не проста традыцыйных песень, увогуле хоць бы якіх песень. Гэта, канешне, звязана з тэхнічнымі магчымасцямі, з тым, што якасныя гуказапісы сталі даступныя для ўсіх.
усюды, паўсюль. Музыка нам гучыць адусюль зноў жа. У нас вельмі вялікая колькасць музыкі, якую чалавек адзін не можа проста ўсю пераслухаць, і ён мусіць нешта выбіраць, канешне. З другога боку, зноў жа, традыцыйныя песні і іх, нават я не кажу, напрыклад, манера выканання, іх інтанацыйная, меладычная вось гэты гучанне, інтанацыя, мелодыя, зноў жа тэксты. Яны не заўсёды адпавядаюць сучаснаму чалавеку. Можа, все гэтыя праблемы яны яму ўвогуле не трэба. Да. Вось, і вяртаючыся да таго, да бытавання, зноў жа, якая ёсць такая з аднаго боку добра, з другога боку дрэнна. Вось. Той, што традыцыйныя песні, вось народныя песні, кажуць, фальклор, вось гэта ўсё, ён як бы выконваецца. Вось, выконваецца, спяваецца там на святах, там у клубах і всякае такое. Але, зноў жа, гэта такая праблема ў тым, што гэта спяваецца са сцэны. Вось. А як я ўжо казала, адным з найважнейшых, з таго ж адно з самых такога асноўнага такой прыкметы традыцыйнай культуры, што не было пасіўнага слухання амаль што. Усе, хто удзельнічаюць вось у абрадзе, у небяседзе, у вяселлі, яны таксама удзельнічаюць і ў спяванні, і всякім такім. Зразумела. Да. То бок, значыць, не было такога пасіўнага слухання. Гэта Нешта. большая частка людзей, яны спявалі, самі спявалі гэтыя песні. Таму вось зараз яно з аднаго боку і добра, што ўсё-такі хоць спяваецца неяк, хаця б са сцэны. З другога боку дрэнна, што людзі губляюць увогуле гэты навык спявання. Да, перастаюць спяваць увогуле. З трэцяга боку, калі мы бачым, што культура, вось гэты навык спявання, ён сыходзіць, але застаецца навык слухання, для гэтага ёсць магчымасць, зноў жа, паслухаць людзей, якія добра спяваюць, вось, нейкія там апрацоўкі, нейкія пераасэнсаваныя, з нейкімі спалучэнні традыцыйнай музыкі з нейкімі другімі жанрамі. У прынцыпе, гэта таксама дае шанс традыцыйнай музыцы быць пачутай і аматарамі іншых стыляў, прыхільнікамі іншых жанраў, вось, нечага такога другога. Так, вось. У мяне таксама было пытанне пра тое, што даволі папулярныя ў Беларусі там розныя там фолк-рок, фолк-метал, там фолк-поп падцягваецца, карацей. Напрамкі вось гэтыя адаптацыі фальклору, яны сапраўды папулярныя сярод людзей. Вось, фолк-тэхна, напэўна, я яшчэ, мне Spotify яшчэ не накідаў такога. Вось. Але так, сапраўды, фолк-тэма, няхай і не ў аўтэнтычным выглядзе, але людзей да сябе прыцягвае. Я скажу чаму. Таму што традыцыйная музыка, яна традыцыйныя спевы. Яны ў першую чаргу развіваліся з боку мелодыі. І яны маюць вельмі выразныя за той час, пакуль яны яны сталі вельмі выразнымі, вельмі такімі цікавымі з меладычнага боку. Яны гучаць вельмі нязвычна для нашага вуха, якое прызвычаілася да другіх інтанацый. І вось тут такое раптам
такое гучанне цікавае, нейкая цікавая мелодыя, нейкае цікавае гучанне, і гэта яно адразу вось прыцягвае ўвагу, прыцягвае слых вось да сябе. І гэта такое вялікае поле вось каб для нечага такога для творчасці, для нейкіх там спалучэнняў цікавых вось. Ну і як я ўжо казала, гэта таксама ёсць магчымасць вось прыхільнікаў нейкага іншага жанру да сябе прыцягнуць таксама трохі і пазнаёміць іх і з традыцыйнай музыкай. Вось, хаця б у такім выглядзе. Разумею. Вось я просто, калі задаваў пытанне, я так неяк выказаўся, што чаму там ці месца аўтэнтычным гэтым спевам у музеі, і зараз я такі, а чаму звычайна ў музеях у беларускіх ціха, цішыня, вось, даволі шмат вандрую па краіне, ды заўсёды заходзіш у музей, там цішыня, там ёсць нейкія фактычныя артэфакты, на якія можна глядзець, але няма ніякай музыкі, ніякіх спеваў, толькі вось, ну, сядзіба агінскіх у залесе, там на розум прыходзіць, дзе гэты паланэз грае. Але, ну, чаму ў музеях не выстаўляецца музыка? Неяк так. Мне вось думка прыйшла. Я думаю, што гэта, пэўна, з той прычыны, што так склалася найперш. Вось, што вось музей гэта павінна быць цішыня, так бы мовіць, такі храм вось артэфактаў. Паўсюль музыка, як вы казалі, з кожнага праца, там паўсюль яны магутную ролю грае. І тыпу тое ж самыя артэфакты глядзець пад пасуючую музыку, мне падаецца, было б вельмі цікава. Да, я таксама з вамі пагаджуся. Мне было б таксама вельмі цікава. Я вось мару, што калі-небудзь з'явіцца такая штука, тыпу, я вось не ведаю такой карты, напрыклад, тыкаеш туды, а там табе і касцюм, і там всякія артэфакты з гэтай мясцовасці, і музыка, якая там гучала, вось, і нейкія там фота всякія такія старыя вось там людзей. Ну, гэта было б, ну, шыкоўна, як мне падаецца. Не хапае вось гэтага спалучэння адных вось даследаванняў з другімі. Нехта вось паасобку вывучае касцюм, нехта там спевы, нехта запісвае, напрыклад, там вусную народную творчасць, там всякія байкі, легенды, паданні. Але вось каб яно неяк спалучылася у адну лінію, вось такога няма. Да, вось гэтага не хапае. Да, усё разам. Зноў жа, мне здаецца, было б цікава паглядзець, вось калі ты, напрыклад, вось... Да, нешта такое, вось гэта было б выдатна. Ну, як на маю думку. Так. Я хацеў яшчэ спытаць, што параіце чалавеку, які вось толькі-толькі зацікавіўся народнымі спевамі, народнай музыкі, што яму першае параіце, вось, ці нейкую інфармацыю браць, ці нешта паглядзець, ці нешта паслухаць? Зараз лепей чуваць? Вы нешта там прападае сігнал? Вас было цудоўна чуваць. Так, проста затрымка невялікая ёсць, я бачу, але, ну, чуваць добра. Добра, ну нічога. Значыць, што я параіла чалавеку, які толькі-толькі зацікавіўся традыцыйнай музыкай, традыцыйнымі спевамі. Ну, напэўна, я параіла... Зараз усё мы знаходзім у інтэрнэце. Вось, і таму я б параіла таксама паглядзець найперш рэсурс «Эт на ўсё», вось, дзе сабраныя не толькі запісы традыцыйных спеваў, сабраныя таксама і спасылкі на кнігі, вось, па тэме, всякае такое, калі ёсць жаданне неяк паглыбіцца ў тэму. Што яшчэ, вось, ёсць некалькі... Я б усё-такі рэкамендавала пачаць з аўтэнтычных запісаў. Бо
бо такія больш папулярызаваныя песні яны могуць даць такое трохі не тое ўяўленне, якое якое сапраўды ёсць. Вось яны ўсё-такі традыцыйных спеваў нашмат больш, чым іх зараз спяваецца і папулярызуецца. Таму я б усё-такі рэкамендавала пачаць з такой суровай аўтэнтыкі. Мгм. Вось, дзе спяваюць дзе спяваюць вось бабулі, там усякія дзядулі, каб туды забурыцца у гэтую аўтэнтыку і адчуць вось гэты голас жывы. Потым я б ўсё-такі рэкамендавала чалавеку паспяваць самому, бо нішто так не садзейнічае засваенню традыцыйнай культуры і ўвогуле не дае такога ўяўлення аб ёй, як самастойнае выкананне, самастойнае спяванне. Калі ты гэта пачынаеш рабіць сам, вельмі шмат чаго пачынаеш разумець. Вось. І пра спевы, і пра музыку, і чаму ўсё менавіта так, а не па-іншаму. Зусім іншае ўяўленне. Што яшчэ я б рэкамендавала? Я б рэкамендавала яшчэ нешта паглядзець, заглыбіцца ў тэму жыцця побыту традыцыйнага. Вось. Тут могуць быць розныя варыянты. Можна пачытаць і зноў жа суровыя этнаграфічныя запісы, можна пачытаць і нейкія больш адаптаваныя варыянты, таму што песня, традыцыйныя спевы, традыцыйныя танцы, традыцыйная інструментальная музыка, усё гэта было вельмі цесна звязана з побытам, з тым, як людзі жылі, што яны рабілі, як гэта ўвогуле, у які час яны жылі, амаль што якімі прыладамі працы яны карысталіся, калі яны там, напрыклад, хадзілі ў лес, альбо куды яны хадзілі там. Вось усё гэта, яно вельмі цесна звязана з песняй, з традыцыйнай музыкай, з тэкстамі зноў жа. Вельмі шмат чаго ў тэкстах становіцца зразумелым, калі ты ведаеш вось гэтыя дэталі быту, як людзі жылі, што яны рабілі, у які час яны рабілі там пэўныя, напрыклад, гаспадарчыя нейкія. Так, абставіны, у якіх яно спявалася. Так, для сучаснага чалавека шмат што незразумела. Таму што мы зараз так не жывем. Вось, і ўсё. І гэта было б нядрэнна таксама ведаць. Так, зразумеў. Каб разумець. Не глядзелі такую, я знайшоў, цікавая была дакументалка на Ютубе, як яна называлася, «Песні старой Еўропы», напэўна. Вось, напэўна, яна як такі, гадзінны такі экскурс якраз у народныя спевы, мне падаецца, вельмі таксама грунтоўная, цудоўная праца, якраз можа не для прафесіянала, а вось для пачаткоўцаў, для людзей, якія толькі зацікавіліся, паглядзець і паслухаць там і этнаграфічныя запісы, там і розныя архіўныя запісы, вось, і сучасныя спяваюць, карацей, вось такое, што можна скласці сваё першае уяўленне даволі грунтоўнае. Усё ж гэта дакументальны фільм, гэта гадзіна хранаметража, і ты можаш паглядзець, ці падабаецца табе гэта, ці не падабаецца, што з гэтага падабаецца, ці што не падабаецца. Мне яна вельмі спадабалася. Там і нейкія каментары таксама навукоўцаў, выканаўцаў. Да. Тут такая ёсць праблема ў тым, што мы зараз жывем не толькі ў зусім іншых абставінах, але і зусім у іншым гукавым полі. Вось, нам гэта ўсё, яно нязвычнае, такое, яно прывыклі да іншага. Будзем тады ўжо бліжэй да канца размовы з простымі пытаннямі. Якая ваша любімая песня народная? Ды чаму?
Гэта якраз дзякую за гэта пытанне. Вось мая любімая песня гэта значыць гэта песня, якую мне спявала мама, а маёй маме спявала яе мама. Вось моя бабуля. Моя мама рассказывала мне, што моя бабуля Фядора, яна вельмі любіла спяваць. І яны са сваёй сяброўкай хадзілі у суседняе сяло на попрады. Ну вось гэта Мгм. гэта такая вечарынка, калі ну не вечарынка, сядзелі ў хаце, значыць, і там пралі ўсе разам, ну і канешне, спявалі. І вось яны ішлі, значыць, з сяброўкай разам на попрады. І моя бабуля запамінала мелодыю, бо яна была з добрым музычным слыхам. Яна запамінала мелодыю, а яе сяброўка запамінала тэксты. Вось яны таксама любілі ўдвох такія доўгія песні. І моя любімая песня зноў жа вось гэта там за гаем зелененькім. Вось. Вядомая песня даволі, яна існуе ў шмат якіх варыянтах. Во. Так. Ага, зараз хвіліначку, таксама тэхнічная пауза. Добре. Ага. Да, і гэта песня там за гаем зелененьким рвала вдова льон дрібненький. Ось. І там такая довгая песня про удову, про льон, про женитьбу, всякое такое. Вось гэта вельмі любіла такія песні бабуля. І я вось думаю, што ў нейкім сэнсе я здзейсніла яе мару, таму што ў мяне ёсць магчымасць спяваць безліч проста усякіх такіх прыгожых доўгіх песень пра ўдоў, пра нявестак, пра свякрух, пра ўсякую гэтую усячыну. Я магу іх спяваць колькі заўгодна. Вось. І калі захачу. Вось. І яшчэ ў мяне ёсць магчымасць не забыцца ні пра тэкст, ні пра мелодыю. Ну, проста спявай, не пераспявай. З раніцы да вечара. Вось. Зразумеў. Ну, насамрэч, у мяне пытанняў больш няма. Можа, вы самі хочаце нешта дадаць, сказаць? Нешта у вас ёсць? Прамова. Я б, напэўна, хацела сказаць, што калі б мяне паслухалі, да. Я б сказала, што трэба спяваць, трэба вучыцца, не толькі вучыцца спяваць, а спрабаваць спяваць, спяваць заўсёды, спяваць у любых абставінах, бо слухаць музыку гэта адно. А калі ты яе спяваеш сам, гэта зусім іншае. Гэта проста і тут я бы ўжо сказала б ужо ў прынцыпе, ну, не так важна, якую ты музыку спяваеш, але калі ты яе спяваеш сам, гэта зусім іншае адчуванне, зусім іншае адчуванне музыкі ўвогуле. Вось што я б сказала. Гэта зусім іншае адчуванне музыкі ўвогуле, якое дае чалавеку зусім іншае разуменне ўвогуле музыкі і зусім іншае стаўленне да той музыкі, якую ён слухае. Вось. Таму ўсім шчыра рэкамендую, шчыра параю спяваць усё, што заўгодна, усё, што падабаецца. Так, ну вы слухалі, карацей, вам усё ўжо сказалі, карацей, спявайце. Дзякуй вялікі за размову. Дзякуй вам таксама за пытанне. Мне вельмі прыемна, што вы да мяне звярнуліся. Вось.